Былому топаваму чыноўніку пагражае 12 гадоў турмы і арышт маёмасці апальнага гаманца Лукашэнкі. Што за дрон узарваўся ў Літве непадалёк беларускай мяжы і чым адкажуць у Вільні. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў аўторка 24 сакавіка на Белсаце. Пачынаем. 12 гадоў зняволення. Столькі запрасіў пракурор для былога міністра сельскай гаспадаркі і памочніка Лукашэнкі Ігара Брыло. Піша выданне «Наша Ніва». Экс-чыноўнік ёсць адным з фігурантаў так званай малочнай справы. Прысуды паводле яе маюць агучыць найбліжэйшым часам. Таксама ў малочнай справе фігуруе былы дырэктар прадпрыемства «Бабушкіна крынка» Геннадзь Скітаў, якому дзяржаўнае абвінавачанне просіць прызначыць 13 гадоў пазбаўлення волі. Агулам жа фігурантамі выступаюць каля 1,5 дзесятка асобаў. Ім інкрымінуюць шэраг крымінальных артыкулаў, у тым ліку хабарніцтва, перавышэння ўлады і махлярства. Суд над імі пачаўся летась у верасні, прыкладна праз 2 гады пасля першых арыштаў. Раней «Наша Ніва» паведамляла, што сям'я Скітава пры спрыянні Брыло стварыла на Бабушкінай крынке штучную затаваранасць складоў. Затым прадукцыю са зніжанымі цэнамі пастаўлялі ў Расею, а розніцу ад продажаў забіралі сабе. Урад Літвы склікаў паседжанне камісіі ў пытанні нацыянальнай бяспекі. Падставаю стаўся інцыдэнт каля мяжы з Беларусю. Напярэдадні там упаў і выбухнуў, верагодна, баявы БПЛА. Здарэнне адбылося непадалёк возера Лавісас у памежным варэнскім раёне краіны. Літоўскі канал ЛРТ публікуе кадры моманту падзення аб'екту. Ягоны гук у палёце вельмі падобны да ўдарнага БПЛА тыпу «Шахет». На месцы падзення працуюць следчыя групы. Яны знайшлі рухавік унутранага згарання, металічныя і пластыкавыя аскепкі. Пакуль афіцыйна не ўдакладняюцца ні тып паветранага аб'екту, ні тое, з якой краіны ён заляцеў на тэрыторыю Літвы. Варта адзначыць, што ў ноч інцыдэнту радары літоўскага войска не заўважылі пранікнення падазроных аб'ектаў у паветраную прастору краіны. Пра выбух сталася вядома дзякуючы відавочцам. Першыя затрыманыя Менскам фуры ўжо вярнуліся ў Літву, паведаміла агенцтва Baltic News Service. Аднак ці можа перашкодзіць гэтаму працэсу інцыдэнт з дронам, што ўпаў, ды скліканне праз яго камісіі ў пытанні нацыянальнай бяспекі. Сваё меркаванне ў эфіры студыі «Белсат» агучыў палітычны аглядальнік «Радыё Свабода» Валер Карбалевіч. Я мяркую, што ўсё ж такі гэта гісторыя з дронам на трошкі адрозніваецца. Не думаю, што гэта некае свядомае дзеянне беларускіх уладаў. Бачыце, гэтыя дроны ляцяць на тэрыторыю Беларусі, падаюць. Мінулым годам нават у цэнтры Менска ўпаў адзін дрон. Таму гэта наступства той вайны, якая адбываецца па суседству. У Міністэрстве адукацыі патлумачылі, чаму ў медычных універсітэтах Беларусі не будзе платнага навучання. Гэткую пастанову прадстаўнік ведомства пракаментаваў у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ. Контрольные цифры приема, то есть это бюджетные места и места на платной основе, формируются нашими заказчиками и нашими учреждениями высшего образования по строго выстроенному алгоритму, то есть учитывается перспективная потребность кадровая в специалистах по каждой специальности. Паводле чыноўніка, рыхтаванне кадраў толькі за кошт бюджэту ўжо існуе для аграрных і педагагічных спецыяльнасцяў. Сёлета медычныя ваяну краіны ў Менску, горадні Гомлі і Віцебску пакідаюць набор толькі на бюджэтныя месцы, ды паводле мэтавага накіравання. У першым выпадку пасля навучання давядзецца адпрацаваць 2 гады, у другім 5. Платнае навучанне пакуль застанецца для фармацэўтаў. Канчатковыя кантрольныя лічбы прыёму Саўмін мае зацвердзіць бліжэй да 1 красавіка. Беларускія, якія маюць рэпрадуктыўныя праблемы, цяпер могуць разлічваць на 2 бясплатныя спробы экстракарпаральнага апладнення ЭК. УК, што прадугледжвае пашырэнне даступнасці дапаможных рэпрадуктыўных тэхналогіяў, напярэдадні падпісаў Лукашэнка. Раней беларускам была даступная толькі адна бясплатная спроба ЭК. Цяпер жа скарыстацца 2 спробамі будуць мець магчымасць як замужнія, гэтак і незамужнія жанчыны. Сярод умоваў узрост да 40 гадоў і наяўнасць медычных паказанняў пры адсутнасці супрацьпаказанняў. Калі ўдалую акажацца першая ж спроба, права на другое ЭК за жанчынай захаваюць да дасягнення ёю ўзросту 49 гадоў.
Праводзіць працэдуру будуць у дзяржаўных медычных установах. Закон набудзе моц праз 3 месяцы з моманту апублікавання. Паводле дзейнай праграмы ЭК у Беларусі нарадзіліся больш за 2,5 тысячы дзяцей. Як кажуць у Міністэрстве аховы здароўя, эфектыўнасць гэтай працэдуры ў краіне сягае 38%. Сёння сусветны дзень барацьбы з сухотамі. Беларускія медыкі канстатуюць зніжэнне колькасці выпадкаў гэтай хваробы як сярод дарослых, так і сярод дзяцей. Летась, напрыклад, у краіне сухоты выявілі ў 11 непаўнагадовых, у тым ліку ў 6 падлеткаў. Такія лічбы падчас прэс-канферэнцыі агучыў намеснік дырэктара РНПЦ пульманалогіі і фтызіатрыі Александр Бабшонак. У детей бывают не только легочные формы туберкулеза, как и у взрослых. Встречаются и нелегочные формы туберкулеза, которые довольно трудны для диагностики. За последние годы у нас были единичные случаи туберкулеза глаз, туберкулеза кожи, костно-суставного туберкулеза. Паводле медыкаў, цяпер асноўны ўпор робіцца на прафілактыку сухотаў у дзяцей і працу ў групах рызыкі. У шэрагу апошніх непаўнагадовыя з ВІЧ-інфекцыяй з абмежаванымі магчымасцямі, а таксама дзеці, якія ў сацыяльна небяспечным становішчы, ды дзеці са спецустановаў. Чыноўнікі распавялі падрабязнасці закрыцця аднаго з найстарэйшых гарналыжных комплексаў краіны Лагойск. Намеснік старшыні лагойскага райвыканкаму Александр Бойка патлумачыў выданню «Менская праўда», што ўладальнікі аб'екту прынялі такую пастанову праз фінансавыя цяжкасці. Са словаў Бойкі, уладальнікі больш не могуць несці выдаткі на ўтрыманне аб'екту, і ён будзе прададзены, каб прыкрыць іхныя фінансавыя абавязанні. Таксама чыноўнік паведаміў, што гарналыжны комплекс цяпер арыштаваны, таму продаж пройдзе праз сістэму прымусовага выканання. Комплекс «Лагойс» функцыянаваў з восені 2004 года. Аб'ект належыць кампаніі «Трайпл», некалькі набліжанага да Лукашэнкі, а цяпер апальнага бізнэсоўца Юрыя Чыжа. У 2023-м «Трайпл» ужо намагаўся пазбавіцца актыву, але покупнікоў на гарналыжны комплекс тады не знайшлося. Белпошта амаль на чвэрць павысіла тарыфы на перасылку па Беларусі паштовых картак, лістоў і бандэроляў. Калі яны важаць да 20 грамаў, новы кошт будзе 1 рубель 4 капейкі. За кожныя наступныя 20 грамаў даплата 8 капеек. Падаражэў і грамадскі транспарт. Гэтак у Менску з 27 сакавіка кошт праезду ва ўсіх тыпах публічнага транспарту вырасце на 15 капеек. Аўтобусы, тралейбусы ці трамвайны квіток можна будзе набыць за 1 рубель 10 капеек. Жэтон на метро – рубель 15 копеек. Апошні раз праезд у сталіцы даражэў летась у красавіку на 10 копеек. Таксама грамадскі транспарт падаражэе ў вобласцях, прынамсі ў Менскай, Віцебскай, Берасцейскай і Гомельскай. Гэтак у Гомлі з 25 сакавіка за праезд давядзецца заплаціць на 15 копеек больш – 1 рубель 5 копеек. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды, о 20-й гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».